Тут кожны камень гучыць па-асабліваму. Вуснамі хлопца, дзяўчыны або чалавеку, якому не ўсё адно. Анатоль Баранік, адзін акцёр гэтай пастаноўкі, перадае каменьчык аднаму з гледачоў і пачынае гаворку. Тэма актуальная. Двухмоўе ў нашай краіне. Спектакль пабудаваны ў жанры вербаці. У яго аснову леглі інтэрв'ю жыхароў Брэста. Розных узростаў, прафесій і сацыяльных статусаў, але аб'яднаныя сапраўднасцю. У гэтым акцёр упэўнены. Здесь просто интервью людей. Мы с ними говорили довольно долго. Ну, я надеюсь, что я смог их вывести на какой-то уровень искренности, избавить от штампов наработанных. С каждым спектаклем, наверное, я больше верю во всю эту работу. Натхненнем для рэжысёра монаспектакля Дзяніса Фёдорова паслужыў праект Андрэя Саўчанкі. У яго аснове інтэрв'ю жыхароў Мінска. Азнаёміўшыся з матэрыяламі калегі, пастаноўшчык вырашыў зрабіць нешта падобнае ў Брэсце, бо тут свая ситуация и особливости. Сложности они какие-то всегда есть, но и когда интересна какая-то задача, когда тебе нравится то, что ты делаешь, что тебе нравится твоя идея, они легко преодолеваются. Было вначале тяжело найти белорусскомовных людей, потому что мне казалось, что их очень мало в городе Бресте. Но потом, когда я начал погружаться в эту тему, я узнал, что это достаточно широкий круг людей, которые всегда разговаривают на белорусской мове, которые выбрали белорусскую мову как основную. Для монаспектакля перапрацаваны 17 інтэрв'ю. Усе яны прадстаўлены на суд 25 гледачоў. У пастаноўцы вытрымана нейтральная пазіцыя наконт узятай праблемы, і кожнаму з гледачоў ёсць над чым задумацца. Сегодня я пришла из-за интереса. Это спектакль труппы, на которой я не была, я не знаю, что это такое. И я жду чего-то нового для себя. Пасля выступлення публіка выказвае свае меркаванні. Некаторыя з гэтых інтэрв'ю потым таксама стануць часткай пастаноўкі. Такім чынам, працэс збору матэрыялу для спектаклю ідзе пастаянна. Анастасія Цукун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».